супакою і добра, кардынал Тимати Рэдкліф калісьці сказаў, што манаства гэта як чакаць аўтобус на прыпынку. Калі ёсць прынамсі адна асоба, якая чакае аўтобус, то іншыя, хто прыходзіць на гэты прыпынак, нават калі ён спазняецца, бачаць і у гэтай асобе маюць такі знак надзеі. Сёння я раскажу вам, бо абяцаў, пра чалавека, які стаў монахам тады, калі гэта яшчэ не было так модна, пра святога Антонія Пустэльніка, ці святога Антонія Вялікага, ці Аббу Антонія, які нарадзіўся ў 3 стагоддзі ў Егіпце, дакладна ў 251 годзе. Ён паходзіў з заможнай сям'і коптаў і хрысціянаў егіпецкіх і меў таксама малодшую сястру, гэта важна для гісторыі. Яго бацькі паміраюць, калі Антоній мае ўзрост 18-20 год плюс-мінус, і тады, атрымаўшы ў спадчыну ўсю іх маёмасць, ён у касцёле мае пачуць урывак Евангелія з 21 раздзела Мацвея, дзе Бог кажа: «Пакінь усё, раздай бедным, ідзі за мной». Для Антонія гэта такі момант вау. Ён аддае сястру на выхаванне добрай хрысціянскай сям'і, пакідае добры пасад, рэшту раздае і жыве у якасці пустэльніка. Доўгі час, аж 40 год, жыве ў пячорах, дзесьці на могілках, закінутых у грабніцах. Ось, да яго прыходзяць рэгулярна дэманы, якія яго палохаюць, на што Антоній ім кажа, што калі Бог вам не дазволіць, вы мне нічого не зробіце, калі дазволіць, так што мне тут ужо рабіць, да? Яго пакідаюць у спакоі. І пасля гэтых 40 год Антоній перасяляецца трошкі далей, трошкі вышэй у горы, і ў ім адкрываецца такі дар навучання. Становіцца настаўнікам для ўсіх, хто шукае Бога, а на той час каля Нілу было месца такое, дзе людзі сапраўды маглі суцішыцца, адысці трошкі ад этой цывілізацыі, ад вялікага горада. І так паступова вакол Антонія пачынаюць сяліцца вучні. Гэта не кляштар у нашым такім звычайным разуменні, дзе ўсе монахі жывуць разам, а гэта такія асобныя домікі манаскія, як бы такая вёска монахаў. Іх называюць анагарэтамі. Анахорэо грэцкага адыходзіць, аддаляцца. Тыя, хто аддаліліся. І вось Антоній становіцца такім духоўным настаўнікам для вучняў, у якіх з'являюцца свае вучні, пасля свае вучні. І цэлы такі вялікі шлях, як бы такая вялікая традыцыя ў касцёле айцоў пустыні, якіх можна вывучаць таксама. Сёння яны пакінулі пасля сябе такія кароткія, розныя цікавыя павучальныя гісторыі жыцця, які называюцца апафтэгматы. Знайсці ці ў інтэрнэце, ці дзесьці ў добрай кнігарні пачытаць. І вось гэтыя апафтэгматы распавядаюць нам пра быт, пра штодзённасць гэтых анагарэтаў, гэтых адшэльнікаў, пустэльнікаў, монахаў, якія працуюць і моляцца. І гэта пераважна тое, чым яны займаюцца. Сярод іх не было шмат святароў, гэта было пераважна людзі, которые не мелі святарскага пасвячэння, але гэта ўжо